гады Вялікай айчыннай вайны на фронце і ў тыле працавалі амаль што 300 кінааператараў. Шмат з іх так і не вярнуліся з франтавых дарог. Па статыстыцы загінуў кожны 7-ы летапісец вайны, а цяжкія раненні атрымаў кожны другі. Аператары рызыкавалі жыццём, як і салдаты. У руках іх былі не вінтоўкі, а кінакамеры, і аператарская праца патрабавала не толькі прафесійнага майстэрства, але і асабістай адвагі. Дзякуючы іх кадрам, нашу гісторыю цяпер нельга перапісаць ці сфальсіфікаваць. Хто яны? Як здабывалі унікальныя кадры? Чыімі вачыма мы сёння можам убачыць вялікую айчынную? верасня 44-го года, праз 2 тыдні пасля заканчэння пераможнай аперацыі «Багратіён», у Маскве адбылася чарговая нарада начальнікаў франтавых кінагруп. Марк Траяноўскі, начальнік кінагрупы другога беларускага фронту, адзначыў, што нягледзячы на ўсе дасягненні, хроніка на экране не такая, якой мы хацелі б яе бачыць. Рэжысёр Ілля Капалін заўважыў, што аператары часта кажуць: «У маім матэрыяле былі выдатныя кадры, а вы іх не выкарысталі». Вось і для фільма «Мінск наш» быў зняты немалады салдат, які ад стомленасці ледзь трываецца на нагах. Дзе гэтыя кадры? Зніклі? Выкінутыя? Чаму яны не пайшлі ў монтаж? Франтавая кінахроніка дабывалася вельмі цяжка, але яе гістарычная каштоўнасць нярэдка правакавала гарачыя спрэчкі і нават дыскусіі. Бывала, што некаторыя рэпартажы ўспрымаліся як тылавыя, толькі таму, што ў іх не было стральбы і выбухаў. Пазней высвятлялася, што для таго, каб іх зняць, аператар нярэдка рызыкаваў сваім жыццём. Напрыклад, за рэпартажам, які зафіксаваў канвейернае знішчэнне жыхароў віцебскага канцлагера пад адкрытым небам, кінахранікёру Георгію Голубову прыйшлося ісці з апаратурай праз міннае поле. Аператарскі монтажны ліст «Людзі з канцлагера» 5 чэрвеня 44-го года. Кінагрупа 3-го беларускага фронту, аператор Голубов Г.А. Заключенные жили под открытым небом. Свирепствовал тиф. Люди умирали от болезни и истощения. Среди прочих снят мальчик с опухшим лицом, больной тифом 4-летний Витя Аганченко. Пелагея Небывалова и ее мать плачут над умершим от истощения 3-летним сыном Николаем. Перед уходом немцы расстреляли несколько десятков человек. Среди них был мальчик 15 лет. Его фамилию установить не удалось. Был дан приказ, запрещающий бойцам подходить к эвакуированным, чтобы не разносить инфекцию. Я вернулся в пустой лагерь, снял часть расстрелянных, которые еще не были похоронены, и могилы замученных в лагере. Снято 4 июня 1944 года. «16 кастрычніка 43-го года кінааператары Константин Пискаров і Семён Школьнікаў здымаюць перасячэнне ўсходняй мяжы Беларусі перадавымі часткамі Чырвонай арміі. У той жа дзень яны становяцца сведкамі трагедыі жыхароў спаленай немцамі вёскі Верхняя Кацявіца. Яшчэ больш маштабныя і жахлівыя наступствы генацыду народу ў Беларусі пачалі трапляць у кадры кінахранікёраў крыху пазней. У лістападзе 43-го выходзіць чарговы выпуск нацыянальнага кіначасопіса «Савецкая Беларусь». У яго ўключаны рэпартаж, які рве душу натуралістычнымі падрабязнасцямі аб злачынствах фашистов. Он отображает ужасающую реальность, которая существовала на тот момент. Кричев был освобожден 29-30 сентября, и вот все это время шли очень тяжелые уличные бои. В кадре нет практически ни одного человека. Город вымер, город полностью уничтожен оккупантами. Там нет местных жителей. Кадры, знятыя ў лядах, зафіксавалі працэс судова-медыцынскай экспертызы, які ўключаў эксгумацыю трупаў мясцовых жыхароў. Жудасным у рэпартажы выглядаў буйны план муміфікаванага трупа груднога дзіцяці, у роце якога ваенныя медыкі выявілі соску-пустышку. Выпуск такога страшнага кінакадра ў масавы пракат адзначыў новы, з пункту гледжання эстэтыкі экрана, этап фронтавой дакументалістыкі. Гиперреализм перестал быть забороненным приемом. В отдельных случаях, как это подтверждается материалами уголовного дела, тела расстрелянных трамбовали в яме танками, иной тяжелой техникой, засыпали химическими средствами и даже взрывали. Все делалось для того, чтобы ямы как можно дольше работали
местом казни. Для того, чтобы научить, так скажем, порядку пленных, немецкие солдаты посадили огурцы и помидоры. И каждый вечер старший проходил и подсчитывал количество огурцов и помидоров. Если же не досчитывались какого-то одного из продуктов, соответственно, в тот же день выбирали и расстреливали людей. 2 снежня 43-го года Усесаюзны кінакамітэт разаслаў ва ўсе фронтавыя групы цыркулярны ліст аб здымках для кіналетапісу. У ім падкрэслівалася неабходнасць творча, не па-казённаму падыходзіць да адбора сюжэтаў. Паказваць не толькі пераможны, але і трагічны бок вайны, здымаць вайну як цяжкую фізічную працу, паказваць страты, трупы, разбурэнні, зверствы немцаў. Документы из Государственного архива Российской Федерации – это документы Чрезвычайной государственной комиссии по расследованию злодеяний. 224 дела. Но это на самом деле очень страшный фонд, с ним работать достаточно сложно, потому что помимо документального там и много фотоматериала, но вы сами понимаете, насколько оно восприятие идет сложное и тяжелое. Но что мне кажется там очень важно, это наличие поименных списков тех же жителей деревень, городов, которые пострадали в годы Великой Отечественной войны. Протоколирование зверств, кинопротоколирование, создание репортажей, сюжетов в интересах чрезвычайной комиссии никоим образом не исключало возможность использования этого материала и в кинопериодике, и в фильмах для обеспечения работы операторов в интересах комиссии. Им было выделено всем киногруппам от севера до юга 1,5 миллиона метров импортной пленки. Деятельность комиссии и осознание громадности задачи по протоколированию зверств и разрушений оказало мощнейшее влияние как на масштабы кинохроникального процесса, так и на его содержание. Кіналетапіс вызвалення Гомельшчыны быў пачаты аператарамі кінагрупы Беларускага фронту Канстанцінам Пескаровым і Мікалаем Лыткіным. 12 кастрычніка 43-го года дакументалісты здымаюць, як адраджаецца жыццё ў Новабеліцы і суседніх вёсках. Аператарскі съёмачна-монтажный лист Пискарева и Лыткина. Белоруссия освобождается. Из личного архива К. Ремешевского. Документ датирован 12 октября 1943 года. Вблизи еще бушует пламя войны. Идет вперед наша непобедимая армия, неся смерть немецким бандитам. Вот они, чистокровные арийцы, мастера грабежей и убийств. Пять за пятью освобождается наша родная Беларусь. Кіналетапіс вызвалення першага абласнога цэнтра Беларусі Хомеля здымаўся вялікай групай франтавых аператараў, сярод якіх быў і беларус Іосиф Вейнярович. Начальнік кінагрупы рэжысёр Фёдор Кісялёў з гэтых матэрыялаў у снежні 43-го зманціруе 15-хвілінны дакументальны фільм «Бітва за Гомель». Кинокартина оказалась настолько удалой, что ее пасля параллельно выпустили на великий экран у формате спецвыпуску «Союз киночасопіса». Пасля перамогі ў Курскай бітвы Чырвоная армія пачала стратэгічнае наступленне па фронтавой лініі працягласцю 2000 кіламетраў. З жніўня па снежань 43-го разгарнулася бітва за Днепр, на пачатковым этапе якой быў вызвалены Камарын Палескай, цяпер Гомельскай вобласці. Немцы стварылі на правым беразе Дняпра велізарную лінію абарончых збудаванняў, якую назвали «Усходним валом». Немцы, отступая, считали, что, в принципе, это оборонительное, инженерно-оборонительное сооружение, большая эшелонированная зона не даст возможности пройти частям Красной армии далее на запад и конкретно к Восточной Пруссии. Но, как говорится, к счастью, оказалось все глубоко наоборот, несмотря на то, что это была болотистая местность, несмотря на то, что это был очень сложный участок, но, тем не менее, наши части смогли ее прорвать. Бойцы Белорусского фронта рыхтовались до наступления на Гомельским напрамку. Совместными дзеяннямі бронетэхнікі і пехоты вызвалены Добруш. Партызаны праходзяць па вуліцах бязлюднага горада. Затым наступленне савецкіх войскаў на прыгарад Гомеля Новабеліцу. Шлях у глыб Беларусі заступала рака Сош. Фарсіраваць яе сходу было немагчыма. Патрэбна была пераправа. Пасля дадзеных інжынернай разведкі па грудзі ў ледзяной вадзе байцы аднавілі пераправу праз Сош для будучага штурму. 26 лістапада 43 года ў ходзе гомельска-рэчыцкай наступальнай аперацыі быў вызвалены Гомель. Асаблівы акцэнт кінахранікёры зрабілі на паказе шматлікіх разбурэнняў архітэктурных ансамбляў 18-19 стагоддзяў, у тым ліку знакамітага палаца Румянцевых-Паскевічаў. Нашими архивными
Сотрудниками было достоверно установлено, что кадры разминирования улиц Гомеля – это именно кадры, отснятые оператором Иосифом Вейнеровичем. 8 студзеня 1944 года пачынаецца калінкавіцка-мазырская наступальная аперацыя. 14 студзеня вызвалены Калінкавічы і Мазыр, 20 студзеня – Азарычы, а 23 студзеня – Лельшчыцы. Роўна праз месяц, калі часці чырвонай арміі выйшлі на рэкі Пціч і Прыпяць, аперацыя была скончана. За гэты перыяд было вызвалена больш за 400 населеных пунктаў. Фронтавыя аператары Рыгор Астроўскі, Яўген Мухін, Абрам Казакоў, Міхаіл Пасельскі, Іосіф Вейнеровіч і Раман Кармен здымаюць фрагменты праведзенай наступальнай аперацыі. З 21 по 26 лютага 1944 года наступальная аперацыя войскаў правага крыла Першага беларускага фронту увайшла ў гісторыю вялікай айчыннай вайны пад назвай Ргачоўска-Жлобінская аперацыя і праводзілася з мэтай разгрому групоўкі германскіх войскаў у раёне Рахачова и Жлобина и стварэння умоў для наступления на Бобруйскім напрамку. Она предпринималась для того, чтобы улучшить позиции для будущей операции «Багратион». Но если освобождение Белоруссии началось в 1943 году, то есть всю зиму, в принципе, небольшие операции проводились. Что интересного, там дополнительное форсирование рек произошло, то есть препятствия устранили перед операцией «Багратион». Интересные маневры лыжниками происходили. Они, например, перерезали подход подкреплений вверх. Вынікам Рахачова-Жлобінскай аперацыі стаў захоп важнага плацдарма на правым беразе ракі Друдь. Менавіта гэты участак стане летам 44-го апорным пунктам пачатку аперацыі «Багратион». У той час, калі вялікая частка Беларусі яшчэ заставалася пад прыгнётам акупантаў, рэжысёры Уладзімір Корж-Саблін і Мікола Садковіч ужо шукалі творчыя падыходы для стварэння маштабнай кінастужкі на дакументальным матэрыяле. Яны хацелі, каб яна апавядала пра нязломную волю і барацьбу беларусаў за сваё вызваленне. В Белорусском государственном архиве Музея литературы и искусства сохранился очень важный документ, который вот показывает о том, как два этих режиссера именно работали над созданием вот этого полномасштабного такого фильма. Казалось бы, текст небольшой, тут буквально 19 листов, 19 страниц, но каждая из них практически полностью испещрена личным почерком непосредственно самого Садковича, потому что чувствовалось, как шла работа над подачей материала. 10 мая 1944 года Уладзіміру Корж-Сабліну і Мікалаю Садковічу выдадзены камандзіровачныя пасведчанні, якія прадпісваюць адбыць у перадавыя часткі першага і другога беларускіх франтоў. Мэта і тэрміны кінаэкспедыцыі – каардынацыя здымак кінахронікі для фільма «Беларусь». Так, да восені 44-го гучала назва стужкі «Вызваленне савецкай Беларусі». На творчыя пажаданні Корж-Сабліна і Садковіча з энтузіязмам адгукнуліся аператары Міхаіл Віхераў, Давід Ібрагімаў, Абрам Казакоў, Яўген Мухін, Рыгор Астроўскі, Міхаіл Пасельскі, Авенір Софін. Не менш каштоўная была сяброўская дапамога, аказаная Уладзіміру Корж-Сабліну начальнікам кінагрупы Першага беларускага фронту рэжысёрам Фёдорам Кісялёвым, які назапасіў вялізны вопыт фронтовых здымак. Хотели снимать все белорусские операторы, и особенно белорусский оператор. Во-первых, потому что им дорога была своя родина и своя родная земля, они знали ее лучше других. А во-вторых, потому что они прекрасно понимали, что это будет этапное в историческом плане кинополотно, которая войдет в историю. Кадры, конкретно связанные с Корж-Саблиным и Садковичем, относящиеся и датирующиеся 43-44 год, это вот как раз, скорее всего, когда они работали над самой кинохроникой. Есть кадры непосредственно Николая Садковича на фоне Берлина 1945 года. Корж-Саблин был награжден медалью «Партизан Отечественной войны». Будучи начальником киногруппы фронтовых кинооператоров, самоотверженной работой обеспечил получение ценного исторического материала о действиях белорусских партизан и создал фильм «Освобождение Советской Беларуси», где высоко художественно и исторически верно показал белорусских партизан, успех белорусских партизан в Великой Отечественной войне. Падыходы да сюжэтаскладання будучага фільма, якія заключаюцца ў монтажным супастаўленні непадзельных монтажных адзінак, фронтавых або партызанскіх рэпартажаў і нарысаў, Корж-Саблін, верагодней за ўсё, запазычыў ад свайго баявога калегі Фёдора Кісялёва.
Гэтыя творчыя падыходы падкрэслівалі самадастатковасць кінахранікальнага кадра як візуальнага дакумента гісторыі. Корж-Саблин отвечал за общую монтажную конструкцию ленты, ее структуру, за логичность изложения материала, что было чрезвычайно сложной задачей, с которой Корж-Саблин блестяще справился. А Никола Садкович, как человек чрезвычайно одаренный литературно, стал автором дикторского текста. Над фильмом работали 17 месяцев. Это свидетельство отнюдь не низких темпов работы и не бесталанности или ленности их создателей, а, если угодно, в первую очередь, политической сложности трактовки темы освобождения Беларуси и будущего послевоенного Беларуси. Па меры разгортвання наступлення патрабавалася ўсё больш кінааператараў, каб захаваць подзвігі нашых воінаў. Резервы аператараў на кінастудыях былі вычарпаны. Кінаінстытут не мог забяспечыць дастатковага папаўнення. 5 лютага 1945 галоўны рэдактар франтавой кінахронікі Усесаюзнага кінакамітэта Усевалад Папоў адзначыў, што ў апошні час хроніка страціла тэмпы працы і апрацоўвалася ў занадта запаволеным тэмпе. Патрабавалася рэарганізацыя кінахронікі. З гэтага часу найважнай крыніцай экраннай інфармацыі аб пераможным націску Чырвонай арміі павінны былі стаць кароткаметражныя дакументальныя стужкі, так званыя фронтавыя выпускі. Сваёй дэталёвай прапрацаванасцю, трактоўкі падзей і паўнатой інфармацыі яны павінны былі папоўніць дэфіцыт публічнай аператыўнай экраннай інфармацыі аб фронтавых поспехах. Многімі па-сапраўднаму баявымі кадрамі забяспечваў кіначасопісы беларускі аператар Владзімір Удавянкоў. Стартавы фронтавы спецвыпуск «Бітва за Віцебск» з 23 па 28 чэрвеня 44-го. У ліпені 44-го праца над стужкай ўжо была завершана і карціна пайшла ў кінапракат. Здымалі аператары кінагрупы 3-го беларускага фронту Георгій Голубаў, Михаил Бераў, Александр і Яўген Алексеевы, Константин Пескароў, Ігор Гелейн, Семён Школьнікаў, Ігор Камароў і Юліан Доўнар. Поспех кінастужкі ў значнай ступені абумовілі вопыт і талент начальніка кінагрупы 3-го беларускага фронту Александра Мядведкіна, які адлюстраваў узаемадзеянне ўсіх родаў войскаў, у тым ліку авіяцыі. У титрах гэтага фільма не пазначана імя Георгія Удавянкова. Аднак сёння мы ведаем, што здымкі авіяцыйных штурмовак фашысцкай абароны былі рэалізаваны для гэтай кінастужкі менавіта ім. Сначала он был начальник отдела аэрофотосъемки и разведки. А потом, когда вышло постановление, его привлекли в группу фронтовых операторов, то он уже летал тогда на Ил-2, это штурмовик, снимал воздушные бои при съемках и сверху, и на земле. Наверное, учитывал, у него, наверное, внутри уже было что-то заложено такое, что он мог в целом картинку видеть, композиционно ее уже снимать масштабно. Эпизод аб пераправе праз заходнюю дзвіну. Вулічныя баі і першая чарадзейная па стане прыроды раніца вызваленага Віцебска. Гэтыя кадры належаць беларускаму фронтовому кинооператору Юлиану Доўнару. Когда освободили Минск, он принимал участие в съемках освобождения Минска. Фильмы, которые он снимал, не было написано, что оператор Доўнар. Никогда я не видела. Я ходила в кино, когда были журналы «Советская Беларусь», перед началом сеанса любого фильма показывали военные снимки. Там никогда кинотемператора Доўнар его никогда не показывали. Сапраўды на гэтых кадрах ёсць усё. І адвага, і страх, і фактычна ўсе эмоцыі, якія адчувае чалавек на вайне, на фронте. Ён імкнуўся зняць сюжэт. І там павінны быць, ён так меркаваў, усе неабходныя складнікі гэтага сюжэту. Можа, некая завязка, кульмінацыя, працяг. Людмила Юлиановна Довнар передала нам документы ее отца, Юлиана Довнара, как раз периода Великой Отечественной войны, где четко прописано, что он являлся кинооператором Западного фронта, справку о том, где он пребывал, в какое место был направлен. Многие годы мы вообще не знали, где он был и что он снимал. Почему? Потому что он никогда не делился с этим. Усяго адпраўлена ў Маскву 5575 метраў.
У працэсе работы ўсе кінааператары паводзілі сябе дысцыплінавана і мужна. У вызваленыя гарады ўваходзілі ў ліку самых першых. На магілёўскім напрамку здымалі Малік Каюмаў, Леонід Катлярэнка, Алексей Сёмін, Якаў Смірноў. Ліквідацыя акружанай групоўкі фашыстаў на ўсход ад Мінска. Прачэсванне лясоў, страты ворагаў у тэхніцы і жывой сіле ў лясах і на дарогах, палонныя. Усё гэта здымалі Леонід Катлярэнка, Алексей Сёмін, Якаў Смірноў, Давід Шаламовіч. Аперацыю па вызваленні Гродна здымаў Міхаіл Пойчанка. Напярэдадні вызвалення Мінска супольнасць кінадакументалістаў розных франтоў фактычна аб'ядналася. Зараз яны працавалі як адзін калектыў. Тэматычна разнастайнай і мастацка выразнай стала кінахроніка выгнання немцаў і іх прыспешнікаў з Барысава ў першыя дні ліпеня 44-го. Франтавы аператар Анатоль Крылоў сканцэнтраваў увагу на здымках фарсіравання Беразіны. Яго калега з кінагрупы першага беларускага фронту Владзімір Прыдарогін у дзень вызвалення Барысава зняў хранікальныя кінапартрэты савецкіх военачальнікаў Чарняхоўскага, Ротмістрава і Васілеўскага. Тады ж Васіль Мішченка зафіксаваў рэдкі па змесце кінанарыс пра побыт палонных немцамі італьянскіх афіцэраў, якія знаходзіліся ў нацысцкім канцлагеры аж да іх вызвалення Чырвонай арміі. У пачатку ліпеня 44-го года у рэйдзе з танкавай брыгады героя Савецкага Саюза Олега Лосіка танк Яўхіма Лазоўскага ўваходзіць у Мінск. А 5-й гадзіне раніцы людзі пачулі рокат савецкіх машын і выйшлі на вуліцы. Гэта мы бачым у фільме «Мінск наш». Кінастужка зманціравана ў Маскве рэжысёрам-дакументалістам Якавым Пасельскім за 2 тыдні. Цікава, што ў фільм увайшлі кадры, знятыя толькі за адзін дзень, 3 ліпеня 44-го. Здымачнай працай аператараў Берава, Крылова, Лазоўскага, Мішчанкі, Прыдарогіна, Фраленка, Шэра, Томберга і Голубава кіраваў Александр Медведкін. Шэраг гістарычных кадраў, якія сімвалізуюць пачатак новага этапу ў жыцці беларусаў, былі знятыя легендарным беларускім дакументалістам Иосифом Венеровичем. И воинский парад он снимал. Там была сколочена такая деревянная трибуна, на которой стояло правительство, а рядом проходили вдоль этой трибуны военные части. Фронтовые операторы стремились к подлинному фронтовому репортажу и искали все возможные способы. И длиннофокусная оптика, и съемка из укрытий, и съемка авиационная, и такая вот съемка как бы в стиле синема-директ, то есть прямого кино, как «Авенир Софьин», когда бежали вместе с пехотой, параллельно двигаясь с наступающей советской бронетехникой. Малейшую возможность, но надо отдавать трезвый отчет, что это было далеко не всегда возможно. У стужцы выкарыстаныя кадры хранікёраў, чые імёны па розных прычынах у цітрах указаць забыліся. Аўтарства кадраў праезду бронированной техники с десантом на бортах належит Владимиру Томбергу. Иногда терялись фамилии даже, кто там воевал. Погиб неизвестно, без документов, без всего. Обстоятельства такие были, поэтому иногда и не указывают. Хотя это, если знают, кто снимал, они обязаны указать. Значны па маштабах і да гэтага часу цалкам недаследаваны кіналетапіс вызвалення заходняй Беларусі. В фондах нашего архива хранятся хроникальные кадры освобождения западно-белорусских городов, Бреста, территории вокруг Брестской крепости, территории самой крепости и города Гродно. Это кадры, которые были сняты операторами 3 белорусских фронтов, освобождавших территорию Белоруссии. Но так получилось, что эти кадры не вошли ни в один из документальных фильмов и тоже представляют интерес для исследователей. 29 ліпеня 1944 года аператоры киногруппы Першага беларускага фронту Миколай Кісялёў, Михаил Шнейдараў, Авенир Софін і Давід Ібрагімаў здымаюць вызваленне Брэста войскамі Чырвонай арміі. Частка беларускіх аператараў, у тым ліку Владимир Цыслюк, Михаил Бераў, Атилия Рейзман, Георгий Удавянкоў і Юліан Доўнер пасля вызвалення Беларусі продолжили здымаць баі за населеныя пункты Прыбалтыкі і ўсходняй Еўропы. 3,5 мільёна метраў кінастужкі, больш за 500 нумароў розных кіначасопісаў, 67 кароткаметражных і 34 паўнаметражных военных фільмаў. Такі вынік 4-гадовай працы фронтавых кінадакументалістаў вялізнай краіны. Сярод якіх было 8 аператараў беларусаў. Кадры летапісу былі і застаюцца магутнай зброяй супраць вайны, супраць нацызму ва ўсіх яго праявах. Зброяй, якая ніколі не страціць сваёй сілы. Бо фронтавы кіналетапіс – гэта сама гісторыя, гэта досвед і суровы урок на будучыню.